У гэтай серыі вы даведаецеся, як выглядае, на каго палюе, ды з кім сябруе вадзянік, якія яму трэба прыносіць ахвяры, калі што як атруціць ды забіць. У пошуках вадзяніка завітаем на возера, рэку, балота ды адзіны ў Беларусі, працуючы вадзяны млын. Мо той млынар чагось ведае. І ў канцы серыі, як заўсёды, што хаваецца за міфамі пра вадзяніка. Вадзянік у старадаўніх павер'ях многіх народаў дух увасаблення стыхіі вады, уладар пэўнага вадаёма і жывых істот у ім. Нашы продкі прыпісвалі яму рух і памутнення вады, пару над ёй, разлівы рэк, псаванне рыбалоўных прылад, разбурэнне плацін, млыноў, а таксама гібель жывёл і людзей у вадзе. Міфы распавядаюць пра нас, з іх дапамогай мы тлумачым, чаму робім так, а не па-іншаму. У міфах усё здараецца з размахам, пачуцця вастраны, а драматызму з моцнымі. Міфы тлумачаць нашы каштоўнасці, як ставімся да чужых, а як да сваіх, што святкуем, як молімся багам, ды беражомся ад нечысці. Міфы уключаныя ў нашу культурную свядомасць. Усведамляем мы гэта ці не. Па знешнім выглядзе вадзянік глыбокі стары, сярэдняга росту, з доўгай лапацістай барадою, з такімі ж доўгімі валасамі на галаве у форме кліна, з гладкай бліскучай скурай, расплывістым тварам, азызлым пузам і непрапарцыянальна доўгімі нагамі, на якіх між пальцаў перапонкі. Акрамя таго, і ўсё цела вадзяніка пакрыта доўгімі валасамі, якія пры бліжэйшым разглядзе аказваюцца ці тонкімі струменьчыкамі вады, ці нечым накшталт водарасцяў, што прыліплі да скуры. Якое поўнае апісанне. Нікіфаровскі што сфоткаў яго? Было б крута, каб недзе знайшоўся фотоальбом Мікалая Яковлевича з тымі нячысцікамі, якіх ён апісваў. Іншай уяўляюць яго сабе чалавекападобнай істотай, але чорнай. Аброслай валасамі, з рагамі на галаве, з хвастом, які заканчваецца стрэлкаю, і з кіпцюрыстымі лапамі, замест рук і ног. І што найбольш цікава, вадзянік можа ператварыцца хоць у якую рыбіну, падобна да больш хрысціянізаванага апісання, дзе вадзянік не дух вады, а водны чорт. Вадзянік можа выходзіць з вады, але толькі пакуль не сцячэ вада, ды не прасохне ціна. Вельмі падобна на русалку. Калі вы яшчэ не глядзелі серыю пра русалак, то вельмі раю, адна з маіх любімых. І як прасохне ціна, вадзянік пачынае губляць свае абрысы, знікае ды гіне. Тонкі пласт засохлай ціны і водарасцяў, абцягнуты ледзь прыкметнаю плёўкай, вось мізэрныя рэшткі загінуўшага вадзяніка. Але калі такі пласт, якім не крануты, будзе падхоплены вадою ці ўкінуты ў ваду чалавекам, вадзянік аджыве і ў апошнім выпадку застаецца ўдзячным за выратаванне. Калі яго выратавальнік пачне тануць ці тапіцца, вадзянік не толькі не прыме яго як ахвяру, але нават выштурхне на неглыбокае месца, пасуне бервяноў, куст ці нешта іншае. Таксама будзе заганяць рыбу ў сетку свайго выратавальніка. Іншы, ды вельмі незвычайны варыянт падзякі. Вадзянік пускае чалавека, над якім апякуецца, паспаць на сваю пасцель, якая знаходзіцца на дне вадаём. Прычым на соннага не ўпадзе нават ні кроплі вады. Пасцель вадзяніка уступаецца нямногім выбраннікам. Яна вельмі мяккая, з чароўнай абстаноўкай. Над тым, хто спіць, тонка, як павуцінне засень, скрозь якую ён бачыць жыццё раслін і водных жывёл, пераліванне вады і гульні русалак. Калі ж чалавек ткне пальцам у гэтае покрыва, вада адразу прасочыцца ў дзірку, залье нясцежна. Вадзянік можа і жартам, і па злосці псаваць рыбалоўныя прылады, пужаць рыбу каля сетак рыбакоў, раз'язджаючы, як на кані, на соме. Таксама вадзянік можа разбураць млыны, рушыць плаціны, уважліва пільнуе тых, хто купаецца, падхопліваючы ахвяры, прычым не робіць літасці і скаціне. Сеўшы на жывёлу, якая плыве ці носіцца ў вадзе, вадзянік едзе на ёй і сваёй вагой прыціскае яе да дна. Калі ж ён толькі жартуе, дурэе і забаўляецца, то відаць будзе, як у тым ці іншым месцы нечакана заклубіцца вада, плывуць на паверхню бурбалкі, пачнуць разыходзяцца кругі, а ўночы, пры ціхім надвор'і,
ляская долонями по поверхне воды. А не, вот так. Церавей нібы корова, кракае быццам качка, вішчыць і бляе, падобна на вадзяных птушак. Вось адзін занатаваны жарт. Адзін рыбак заўважыў, што па рацэ плыве цела тапельца. Узяў яго ў човен, але ў жаху ўбачыў, што мярцвяк ажыў. Ускочыў, загагатаў і кінуўся ў бухту. Так пажартаваў з ім вадзянік. У сваю чаргу раптоўна разліў невялікай рэчкі ці ручая, каламучання чыстых дагэтуль водаў, можа быць не жартамі вадзяніка, а яго вяселлем. Добра, што вадзянікоў параўнальна няшмат. Па адным на кожны вадаём. Возера, стаў, раку, калодзеж, ды любую лужыну, якая не высыхае. І толькі ля млына іх бывае столькі, колькі паставоў ці вадзяных колаў, на вяршыні якіх вадзянікі трымаюцца, калі тыя круцяцца. На працягу дня яны звычайна ляжаць, распластаўшыся на дне. І толькі пасля захаду сонца пачынаюць сваю дзейнасць. Але ў тыдзень перад іллёю вадзянікі дзейнічаюць і ўдзень. Іх незразумелае для людзей узбуджэнне асабліва небяспечна ў гэты час. Вояк. Бывае русальны тыдзень, а бывае і вадзяніковы. Асабліва небяспечна купацца ды лавіць рыбу на думку нашых сялян апоўдні, апоўначы і на святы. Па міфалагічнаму гэта значыць, што не трэба купацца, калі наш свет збліжаецца з іншасветам. Ну, а па лагічнаму, калі спёка ў цемры ды п'яненькім. Якім бы чынам не замучыў вадзянік сваю ахвяру, ён доўга цешыцца з яе адчайных парыванняў вызваліцца з вады, то падыме на паверхню, дасць удыхнуць паветра, то зноў яшчэ глыбей апусціць уніз, да таго часу, пакуль канчаткова знясіленая ахвяра не ўпадзе на дно. Канчаткова забіўшы сваю ахвяру, вадзянік зганяе да трупу піявак, ракаў, жукоў, каб тыя здзекваліся над целам, якое ён кідае, калі дастане душу. Яна ідзе на службу да вадзяніка. Яшчэ ёсць цікавыя згадкі пра тое, што робіцца з целам загінулага. Падпісвайцеся на Інстаграм ды Тык-Ток. Там звычайна выходзяць маленькія працягі да ўдакладнення тэмы. Карацей, атрымліваецца, што вадзянік вельмі шкодны сусед. Зараз разбярэмся, як яго пазбавіцца. Вадзянікі не сыходзяцца адзін з адным, як з-за варожасці, ды бо не вытрымліваюць уласцівасцей новай вады. І людзі карыстаюцца гэтым для вываду вадзянікоў. І злучыўшы канаваю ці каналам два вадаёмы, адначасова знішчаюць абодвух вадзянікоў. Не пераносяць яны і попелу, які сыплюць раніцаю ваду. Вадзянік атрушваецца ад попелу, шалёна рвецца ад свісту і заканчвае тым, што разбіваецца аб падводныя завалы. Але труціць яго попелам вельмі небяспечна. Вадзянік хапае за крысо, пераварочвае лодку з чалавекам і цягне на глыбіню. Калі такі чалавек здолее ўцячы ад вадзяніка, не факт, што ён пазбегне няшчасця на сушы. Сухапутны чорт можа адпомсціць за вадзяніка. У сувязі з тым, што стасункі не настолькі прыбытковыя, як з іншымі нячысцікамі, а ўмовы цяжкія, пасля ўтаплення аддавай душу, а зараз кінь на цельны крыж ды адцурайся радні. З ім уступаюць у саюз нямногія адчайныя людзі, якім бадай няма чаго губляць, няма чаго выракацца. Ці з-за працы трэба. Паводле агульна прынятай думкі, млынары сябруюць з вадзянікамі і карыстаюцца іх паслугамі для паспяховага вядзення сваёй справы. І ў тых выпадках, калі неабходна дапамога звышнатуральнай сілы. Падзьме млынар на ваду, пашэпча яму аднаму вядомыя словы. І справа зроблена, жаданне выканана. Зносіны ж з нячыстым адбіраюць у млынара магчымасць загінуць ад вады. Менавіта млынары ніколі не тонуць. Многія рыбакі таксама звяртаюцца да вадзяніка, каб добра лавілася. У ноч на купалле выплываюць з глыбіняў вадзянікі і накіроўваюцца да млыноў. Турэюць, там круцяць колы, адкрываюць шлюзы. Перамолатая ў гэты ноч мука мае глыбокае, таямнічае значэнне для беларуса. Хлеб з гэтай мукі, асвенчаны ў царкве, на працягу году захоўвае тую сілу, і той, хто з'есць яго кавалак, не зможа патануць. Вось таму
штаціў на гнуткіх ножках і лепей за штаціў на негнуткіх ножках. У народнай творчасці захавалася меркаванне, чаму вадзянік сябруе з млынаром. Мала таго, што гаспадар быў звязаны з нячыстай сілай, запрадаў ёй сваю душу, але ён жа яшчэ пастаянна прыносіў вадзяніку ахвяры, паднашэнні, шанаваў ды ледзьве не абагаўляў яго. Вопытны млынар з вадзянога млына пры першых замаразках, калі вада пакрываецца тонкай коркай льду, апускае вадзяніку пад кола кавалак сала, каб калёсы не скрыпелі. А калі забіваюць свінню, кідаюць і цэлае сцягно. Зрэшты, непераборлівы вадзянік задавольваецца і частку свінных кішак, пакрытых кішэнным тлушчам. Не прынясі млынар гэтай ахвяры вадзяніку, то не набярэшся змазкі для колу, вадзяны будзе вылізваць яе з буксаў і злізваць з восяў, і акрамя таго, можа шмат чым нашкодзіць. Як тут. І з млыном вашым будзе прыкладна так. Механік, які будуе вадзяныя млыны, а затым і млынар, абавязаны знацца з вадзяніком. У адваротным выпадку вадзянік не раз сарве млын пры пабудове і ў будучым будзе яго псаваць і ламаць. Звычайна вадзяніку даюць залог, засыпваюць у плаціну жывую курыцу, хаця патрабуецца хрысціянская душа. У этнаграфічных запісах гарадзенскай губерніі і ёсць сведчанне, што ў даўнейшыя часы у аналагічных выпадках закопвалі жывых сірот. І яшчэ млынары у якасці ахвяры прыносілі вадзяніку частку памолу, барановай галовы, пеўня, здохлых жывёл, конскія галовы ці чэрап кідалі. Сцвярджалі, што даўней кожны млынар імкнуўся прынесці чалавечую ахвяру, бо без яе, маўляў, толку аніякага не будзе. Млынары, каб вадзянік не парваў плаціны, аднойчы ў год прыносяць яму адкормленую чорную свінню. Не да халеры вадзяніку трэба. Але хто гэтага не зробіць, таго ён замучвае падчас сну, а плаціну, напэўна, размые. Рыбакі кідалі вадзяніку першую злоўленую ў сезоне вялікую рыбіну ці частку улову, аддавалі яму табаку, пры гэтым прамаўляючы: «На табе, бацька, табакі, дай мне рыбкі». А часам у хвалі ляцеў дзіравы бот з анучай і гучалі словы: «На табе на ногі абутак, а ты мне пазаганяй у сеці рыбы». Рыбакі лавілі раку, а поймалі рыбу. Нармалёвыя рыбы так не плаваюць. А зараз пра адзін у Беларусі працуючы вадзяны млын. Надвор'е шэпча. Шэпча, лепей сядзеў бы я дома. З-за таго гэта, што млынар знаецца з вадзяніком. Сапраўды тут зараз мелі зерне, як і стагоддзямі таму. Но і так, і не. Замовы на памол ужо робяць на электрыкі, бо так прасцей ды выгадней, але магчымасці захаваныя, то можна малоць і на вадзічцы. Вадзяніка я шукаў, ды не знайшоў. Млынар таксама сказаў, што вадзяніка не бачыў, пры гэтым паглядзеў на мяне як на ідыёта. А з турыстычнага пункту гледжання было вельмі цікава паглядзець, як усё працуе на млыне, ды нарабіць прыгожых кадраў. Трэба заехаць у Жодзішкі, калі будзеце побач. З даўніх часоў у народзе назіралася такая з'ява. Чалавек, які вылучаўся сярод іншых нейкімі незвычайнымі здольнасцямі, напрыклад, на яго працавала водная стыхія, заўсёды абвінавачылі ў сувязях з нячыстай сілай. Млынар яшчэ і значны прыбытак меў ад свайго занятку, жыў лепей за іншых. А што яшчэ мог падумаць чалавек тых часоў? Спрабуючы аналізаваць прыродныя стыхіі, нашы продкі, ці то самі таго не ўсведамляючы, ці то наадварот, свядома прыдумлялі для лепшага разумення разнастайных магутных істот. Праўда, з цягам гадоў, а дакладней стагоддзяў, гэтыя міфалагічныя персанажы страцілі большую частку сваіх наймацнейшых якасцей, застаўшыся ў народнай свядомасці
ці то казачнымі героямі, ці то пужалкамі для дзяцей. Да іх і стаў адносіцца магутны некалі вадзянік. Трэба адзначыць і наступнае. У народнай міфалогіі славян вадзянік ніяк не адасабляецца ад даўнейшага ўладара падводнага царства змея. Не выключана, што раней у народнай свядомасці вадзянік валодаў рысамі таго самага змея і толькі потым ужо трансфармаваўся ў істоту ніжэйшай міфалогіі. Пра змеяў ды цмокаў будзе асобная серыя, то падпісвайцеся на канал, таксама падпішыцеся лепей і на тэлеграм, бо ютубаўскія апавяшчэнні гэта не надта надзейная рэч. Я зноў падчас здымак прабіў кола. Каснуўся з ровара, фонарык зняўся, тормоз чагось не працуе. Зламалася, болей не чапляецца. Сівавусы, згорблены, я залёг між цінай і гадамі грэюся, сплю на дне ракі. Твар травой аблутаны, быццам павуцінай, засыпаюць грудзі мне жоўтыя пяскі. Над вадой ля берага ціха спіць асока, ды лаза зялёная жаліцца шуміць. Хвалі ціха коціцца, бягуць далёка. І ўсё навокал сном адвечным спіць.